Участковыя інспектары – гэта супрацоўнікі міліцыі, якія стаяць на варце закона і інтарэсаў грамадзян. У нашым раёне на дадзены момант працуе 14 прадстаўнікоў гэтай прафесіі. У ліку іх і герой нашага наступнага сюжэту Андрей Пімашэнка, які распавёў нашай тэлекампаніі пра асаблівасці гэтай прафесіі і пра свае працоўныя будні. Андрей Мікалаевіч пачынаў службу ва ўнутраных войсках, затым працаваў у папраўчай установе адкрытага тыпу, а 3 гады таму стаў участковым інспектарам. У няпростую і насычаную працу уцягнуўся хутка і з кожным днём прыступае да сваіх абавязкаў з нязменнымі мужнасцю, адказнасцю і гатоўнасцю прыйсці на дапамогу грамадзянам. В обязанности участкового инспектора милиции входит обеспечение правопорядка на административном участке, реагирование на сообщения, разрешение заявлений граждан, контроль за лицами, состоящими на профилактических учетах в Шкловском РОВД, ну и многое другое. Порядка более, скажем так, 100 направлений деятельности мы осуществляем. Адміністрацыйны участак Андрэя Мікалаевіча – гэта вуліца энтузіястаў і понад Шклова. Тут мужчына ў апорным пункце прымае грамадзян і сам адпраўляецца да іх дому. Часам для сяброўскіх гутарак, а часам для контролю. Административный участок довольно большой, правильно? И один участковый, в принципе-то, порядок там обеспечит, не состояние, да? Поэтому у меня есть все жители этого административного участка, которые помогают мне в этом. Кто-то меня информирует, кто-то подсказывает, кто-то оказывает содействие. А эта работа накладывает какой-то отпечаток на повседневную жизнь? Любая работа накладывает отпечаток на повседневную жизнь. Вопрос восприятия человека, как он это воспринимает. Вот и все. К работе надо относиться, собственно, как к работе. Добросовестно, честно. Адказнасць неабходна знайсці падыход да любога чалавека, а калі трэба, вярнуць грамадзяніна з крывой дарожкі на шлях праўдзівы. Складанасцяў хапае. Такая праца сцісла адклікаецца аб ёй наш суразмоўца, але прафесію сваю любіць, а ад працоўных будняў адпачывае за па-сапраўднаму мужчынскім хобі – паляваннем. Сваё прафесійнае свята мужчына сустрэне на працоўным месцы, як і многія яго калегі, якіх ён ад душы спяшаецца повіншаваць з гэтай датай. Конечно, я хочу вам пожелать это прежде всего семейного благополучия, крепкого здоровья и спокойного дежурства. Поздравляю вас, коллеги!